Што бачыце можа новы сігналізацыйны комплекс «Форан», які ўведзены ў эксплуатацыю на пагранічнай заставе Тамашоўка ў Брэсцкім раёне. Адказ на гэтае пытанне наша здымачная група атрымала непасрэдна на месцы яго знаходжання. Складаючых новай сістэмы некалькі. На вежы вышынёй 26 метраў знаходзіцца непасрэдна сама камера назірання, якая можа працаваць як у звыклым рэжыме круглыя суткі і пры любым надвор'і, так і ў інфрачырвоным выпраменьванні, калі аб'ект можна ўбачыць па цеплавым следзе. Уся гэтая інфармацыя перадаецца непасрэдна на пульт дзяжурнага аператора змены пагранічнага нарада заставы. Данный комплекс позволяет осуществлять контроль дистанционный за участком местности протяженностью 16 километров. Более того, он оснащен с интегрированной системой видеонаблюдения. При воздействии на заграждение, условно говоря, нарушителя государственной границы, происходит сработка, которая отображается на мониторе дежурного по заставе. При этом оператору нет необходимости постоянно контролировать саму протяженность 16 километров. То есть оборудование системы видеонаблюдения автоматически производит наведение оптико-электронного модуля на место воздействия нарушителя. И, соответственно, пограничная застава принимает меры по его задержанию. Пакуль пагранічная застава Тамашоўка – першае месца, дзе прыменена падобная сучасная тэхніка кантролю. Кошт гэтага праекта каля 800 000 евро. Ён прадугледжвае таксама і набыццё падзадарожнікаў, квадрацыклаў і спецыяльных лодак для пагранічнікаў. Юрый Печур, Уладзіслав Жыбуль, тэлерадыёкампанія «Брэст».